Кашыкевіч Тимофей, 6 клас, Янка Сіпакоў, мячык. Скача мячык, паспрабуй ты дагані. За калючым дротам мячык, скача весела ў гульні. Ах, які хорошы дзядзька, хоць і немец, пагуляць даў, мяч прысядзьку, мяч шаленец. Дзядзька ж доктар, ну а дзеці добра знаюць, дактароў благіх на свеце не бывае. Дактары заўжды вясёлыя прыходзяць, і хваробы ўсе уколамі выводзяць. Скача мячык, паспрабуй ты дагані. Калі ў роце, апроч плачу, ні халоднай, ні гарачай ежы не было, ані. Ах, які хорошы доктар, немец гэты, абяцае місу ў коптар бульбы грэтай, падагрэтай пасля ўколаў абяцае. Ну ці скора тыя ўколы, бо іх голад так чакае. Ну а доктар кіпяціць, напэўна, шпрыцы, каб пры ўколах ім, малым, не заразіцца. Скача мячык, скача весела ў гульні. Бульба ж варыцца не іначай, пахне, мабыць, бульба смачна. Гэй, гані яго, гані! Колькі радасці наўкола, як чакаюць дзеці ўколаў. Бегаць вучацца нанова, на нагах сцяблінках кволых. І смяюцца зноў нанова, як у садзіках вясёлых ці на перапынку ў школах. Ажывілі дзетак губы. Скача мячык, пахне бульба. Мячык, бульба, мячык, скачуць. А ты, хлапчанятка, чаму не смяешся з усімі і не спрабуеш дагнаць развясёлены мячык? Чаму ты глядзіш на гульню тужліва, вачыма такімі, як плачаш? Ідзі, дзядзя доктар, табе он махае рукою. Усё ўжо гатова, ад лякарстваў гінаецца столік. Я ведаю, вы забойца, мяне вы заб'еце. Вы фашыст, вы ніякі не доктар. Я ведаю добра таксама, што не лякарства, а смерць гэтак доўга вы нам рыхтавалі. Мама, пракляні гэты мячык, мама, які нам фашысты далі! І выгукнуў смела хлопчык. Адкуль ён узяў столькі сілы? Скача мячык, а дзяцей той крык спыніў. З галючым дротам мячык скачуць сумны і ўгулі. Мячык, што гульні дзіцячай, так безлітасна зманіў.